Пресс-служба Лукашэнкі заявила про помилование 16 человек напередадні афіцыйнага дня незалежнасці. Імёны памілаваных традыцыйна не агалошваюцца, але некаторая інфармацыя пра вызваленых усё-таки вядомая. Сярод памілаваных ёсць палітвязні. Тым у працягне Аліна Скрабунова. 16 чалавек, 8 жанчын і 8 мужчынаў напярэдадні 3 ліпеня памілаваў Лукашенко. Са словаў ягонай прэс-службы, сярод іх ёсць асобы, асуджаная, цытата, за злачынства экстрэмісцкай скіраванасці, то бок палітвязні. Гэта сігнал, тое, што са мной можна дамаўляцца, я вас пасылаю вот такі сігнал. Але гэта ні ў якім выпадку не адліга. Гэта гранне ў гульню, каб з ім, умоўна кажучы, пагаварылі. І я лічу, што да гэтага спрычыніліся ў першую чаргу ціск. Ціск плюс дыпламаты. То бок ціск плюс дыпламаты. Санкцыі ніхто не зняў, як бачыце, але ідуць выхады людзей, што вельмі добра. Памілаванне 16 асуджаных, сярод якіх ёсць і палітвязні, прывітала абраная прэзідэнтка Святлана Ціханаўская. Гэта цудоўна, што людзі нарэшце змогуць зноў вярнуцца ў сем'і, абняць блізкіх, пачуць шчаслівы смех дзяцей. Але не варта забываць, што 16 чалавек гэта троху больш за 1% з больш чым 1000 палітвязняў. І здароўе і псіхалагічны стан тых, хто застаюцца за кратамі, паступова пагаршаецца. Імёнаў памілаваных не называюць, але вядома, што 9 з іх маюць непаўналетніх дзяцей. 3 старэйшыя за 50 гадоў. 2 маюць хранічныя хваробы, 1 інваліднасць. Як заяўляе прэс-служба Лукашэнкі, усе яны напісалі прашэнне на памілаванне. Лукашенко досыць рандомна абірае людзей, якія выходзяць. Там няма асаблівай сістэмнасці, но апроч таго, што стала выходзіць больш людзей з гуманітарнага спісу. У першым вызваленні у 24 годзе з гуманітарнага спісу быў увогуле толькі 1 чалавек. То бок тут ёсць нейкая сістэмнасць. Тым часам тэлеграм-канал Губазіку распаўсюдзіў фальшывую інфармацыю, што сярод вызваленых усе палітвязні-анархісты. Міліцыянты апублікавалі хадатайніцтва на памілаванне за нібыта подпісам палітзняволенай праваабаронцы Насты Лойкі. Але ўжо праз 10 хвілінаў самі зняпраўдзілі гэтую інфармацыю. Гэта была псіхалагічная атака на грамадства, перакананы анархіст-праваабаронца Вячеслав Касінераў. Режим всегда так относился с особым цинизмом, жестокостью к анархистам, и поэтому очень многие анархисты сейчас терпят ситуацию бесконечного этого добавления сроков. Когда человек уже отбыл свой срок, как, например, Никита Емельянов, и ему докидывают, и непонятно, когда это и чем закончится. Нашыя суразмоўцы звяртаюць увагу, што так званае памілаванне не ёсць паўнавартасным вызваленнем. Людзей працягваюць пераследаваць і цкаваць. Даже помилованный человек, которого не выкинули с мешком на голове из страны, его обкладывают огромным количеством обязательств. Например, там многие люди каждый день вынуждены ходить в милицию, где им каждый день говорят, что вы не найдете работу, они не могут найти работу, потому что каждый день ходят в милицию. То есть, и на человека ставится клеймо политического, он не может устроиться на работу. Если человек был в каких-то списках, он не может даже завести карточку. Паводле праваабарончага цэнтру «Вясна» за кратамі цяпер не менш як 1164 палітвязні. У спісе дысідэнт BY 1294 асобы, якія застаюцца зняволенымі з палітычных прычынаў. Рэальная колькасць можа быць значна большая. Аліна Скрабунова, Белсад. Параўноўваў еўразвяз з гітлераўскай кааліцыяй ды пагражаў краінам Балтыі і Польшчы знікненнем з усесветнай мапы. Акрамя таго, хлусіў пра нюансы нядаўніх перамоваў са спецпасланнікам Трампа Келагам ды рыхтаваў сваё атачэнне да таямнічых пераменаў. Гэта сціслы пераказ прамовы Лукашэнкі ў часе урачыстага сходу з нагоды 3 ліпеня. А вось падрабязней пра ўсё гэта ў матэрыяле Уладзіслава Корсака. Кіт Келаг не абяцаў Лукашэнку папрацаваць над тым, каб ЗСУ не наносілі удараў па расійскай тэрыторыі. Спецпрадстаўніку прэзідэнта ЗША давялося асабіста зняпраўджваць адпаведную заяву узурпатара. Гэтая цытата вырваная з кантэксту. У маёй размове з Лукашэнкам мы абмяркоўвалі поўнае і безумоўнае спыненне агню. Любыя абмежаванні дзейнасці Кіева былі абумоўленыя адэкватнымі ўзаемнымі дзеяннямі з боку Масквы. Ні ў якім разе я не рабіў заяваў, звязаных з вядзеннем Украіною вайны па-за межамі поўнага спынення агню. Хлусню Лукашэнкі, аднак, паспелі растырыжаваць расійскія СМІ. Маўляў, той давёў да Вашынгтону пазіцыю Масквы адносна урэгулявання расійска-украінскага канфлікту. Лукашенко призвычаіўся, што яму
фактично сходит с рук любые заявы абсолютно и лживые, хлуслівыя, маніпуляцыйныя. Ніхто ў Беларусі не здольны яго абвяргаць, ніхто не наважваецца. Аднак агулам падчас свайго выступу на ўрачыстым сходзе з нагоды 3 ліпеня Лукашенка мала казаў пра так званую амерыканскую пагрозу, на адрозненне ад еўрапейскай. Але гаворачы пра палітвязняў, пастанавіў перавесці стрэлкі на ЗША. Если вы будете говорить о политзаключенных, мы с вами перестанем вести разговор, особенно после Ближнего Востока, где вы разгромили, разбомбили, убили детей, людей там и прочее, десятки тысяч. У той жа час Лукашенко быццам бы рыхтаваў сваё атачэнне да пэўных пераменаў. Маўляў, часам трэба сцішыцца, падумаць пра будучыню дзяржавы. У тым ліку доўга і блытана казаў пра вызваленне палітвязняў. Почему их интересуют те, кто у нас, нарушив закон, находятся в местах не столь отдаленных? Для меня это больно. Кто-то, может, поговорил и забыл, а для меня это боль. Я эту проблему должен решить. Как? Только в ваших интересах. У прыватнасці згадаў, што нехта з ягонага атачэння асуджае нядаўняе вызваленне Сергея Ціханаўскага ды шэрагу іншых палітзняволеных. Як ужо паведамляў Белпол, у Лукашэнкі ёсць прычыны апраўдвацца. Огромное недовольство ГУБОПИКа, милиции. Они в шоке от того, что это произошло, потому что они обвиняют Тихановского непосредственно в том, что они пострадали в 2020 году. Выглядае, аднак, што вызваленні могуць працягнуцца. Паводле ўзурпатара, пэўныя змены будуць бачныя ўжо праз некалькі тыдняў ці дзён. Што праўда, у канкрэтыку ён удавацца не стаў. Ён сапраўды спрабаваў падрыхтаваць іх і распавесці ім, чаму будзе прымацца тое рашэнне, якое, умоўна кажучы, можа быць непапулярна і ім не спадабацца, бо на працягу 5 гадоў прапаганда, да ён сам эскаляваў адносіны у дачыненні да сваіх палітычных апанентаў. Паралельна ж Лукашенко называў сваіх апанентаў звяр'ём, злачынцамі. Палітыка Паўла Латушку дык увогуле абвінаваціў у намеры забіць удзельнікаў аб'яднанага штабу апазіцыі ў 2020 годзе, каб самому потым узначаліць пратэст. И этот Лохушкин сидит сегодня в Польше и вещает, а это он их хотел собрать в одном доме, вот тут в центре Минска, и сжечь. Нават калі вызваленні працягнуцца, спынення рэпрэсіяў і маніпуляцыйных абвінавачванняў чакаць не выпадае, перакананы Артём Брухан. Магчыма, нейкія будуць такія вось рэчы, звязаныя са спробай дыскрэдытацыі, фільмы КДБ, усялякія розныя, там, што хтосьці хацеў зжэч Ціхановскую, там, і гэтак далей. Агулам, паводле нашых суразмоўцаў, нягледзячы на заявы, Лукашенка вымушаны адпускаць палітвязняў дзеля таго, каб падтрымаць дыялог з адміністрацыяй прэзідэнта ЗША. Уладзіслаў Корсак, Белсат. Ну і ў працяг тэмы ў Варшаве ўчынілі напад на кіраўніка народнага антыкрызіснага ўпраўлення Паўла Латушку. Інцыдэнт адбыўся на тэрыторыі Варшаўскага універсітэту ў часе Варшаўскай канферэнцыі ўсходняй Еўропы. Як высветлілася пазней, нападнік 33-гадовы грамадзянін Беларусі Яўген Казанцаў, які навучаўся ў Варшаве паводле праграмы для маладых навукоўцаў. Казанцаў кінуў у Латушку сметніцу са словамі «здрайца хацеў спаліць апазіцыянераў», паўтарыўшы тым самым учорашні тэзіс Лукашэнкі пра быццам бы рыхтаванне Латушкам атакі на лідараў дэмакратычнага руху ў жніўні 2020 года. Пазней нападнік патлумачыў журналістам свой учынак эмацыйным выгараннем праз няўдачу в абароне навуковай працы і тым, што ў яго скончылася віза. Са словам мужчыны, ён думаў, што гэты дзіўны ўчынак дапаможа яму свабодна вярнуцца ў Беларусь. Цяпер Яўген Казанцаў затрыманы. Павал Латушка ў нападзе не пацярпеў. За апошнія тыдні атрымаў некалькі пагрозаў забойства, таксама выкрадання з тэрыторыі Польшы. Гэта былі імейлы, гэта былі і крымінальныя элементы, якія перадавалі гэту інфармацыю, і гэта інфармацыя трапляла да мяне. Не было ніякага страху, але было псіхалагічна такі, ты рыхтуеш, што зараз будзе удар. Ён пачынае крычаць, што я здрайца і што я вінаваты ў тым, што хацеў спаліць усю беларускую апазіцыю. Я разумею, што гэта чалавек, які, хутчэй за ўсё, знаходзіцца ў гэтым ланцужку усіх тых падзей, якія адбываліся за апошнія тыдні, і ў тым ліку звязана з тым выказваннем Лукашэнкі учарашнім.
Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю размахвае чарговым бізуном. Ведомства ўзмацняе пакаранні для крамаў. Хто рызыкуе трапіць пад гэты бізун і чаму ўвогуле марх ідзе на ўсё больш жорсткія захады? Адказы шукала Ірына Юр'ева. Жарты ў бок. Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю папярэдзіла крамы. Караць за парушэнні будуць больш жорстка. У мэтах павышэння адказнасці суб'ектаў прадпрымальніцкай дзейнасці перад спажыўцамі марх узмацняе патрабаванні да гандлёвых арганізацыяў за рэалізацыю пратэрмінаванай прадукцыі, непільнаванне абавязковага пераліку тавараў і завышэння цэнаў. У выпадку выяўлення такіх фактаў пастановы аб прыпыненні працы гандлёвых аб'ектаў будуць прымацца паводле больш жорсткіх крытэрыяў. У марху зазначылі, што гандлёвыя арганізацыі пасля візіту кантралёраў толькі часова выпраўляюць парушэнні, але затым ізноў парушаюць заканадаўства. Калі яны рыскуюць вялікімі грашыма і не мае санкцый больш жорсткіх на другі, трэці, чацвёрты сістэматычны раз, то тады ім лягчэй плаціць рэгулярна проста штрафы і гандляваць гэтым таварам. Відавочны прыклад з расійскай гандлёвай сеткай «Светафор». Гэтым лютым марх праверыў 22 крамы і ва ўсіх выявіў парушэнні. Сярод іншага, у 3 з іх прадавалі пратэрмінаваныя тавары. А вось кадры, што зрабіла пакупніца ў адным са сталічных светафораў у канцы чэрвеня. Почему их никто до сих пор не штрафует? Штрафаваць у Беларусі пачнуць і адказных за адсутнасць садавіны і гародніны ў крамах у міжсезонны перыяд. Як пастаўнікоў, так і нарыхтоўнікаў прадукцыі, то бок гандлёвыя сеткі. Юрыдычным асобам, прынамсі, давядзецца заплаціць ад 20 до 200 базавых велічыняў. Днямі Савет Рэспублікі ратыфікаваў адпаведны законапраект, які мае цяпер падпісаць Лукашенко. И с другой стороны, это своего рода и какой-то защитой производителя. Он должен уже видеть гарантированно с первого марта или с 1 мая, как определить постановление Совета Министров, какой объем возможно, кто закупит, по какой цене. А пакуль улады змагаюцца з тым, каб бульба ды іншая гародніна была ў беларускіх крамах цэлы год, пакупнікі выказваюць незадаволенасць новаўвядзеннем. З 1 ліпеня трэба абавязкова сканаваць не толькі штрых-код, але і QR-код для асобных катэгорыяў тавараў. Людзі пішуць у сеціве, што старое абсталяванне ў крамах вельмі доўга іх счытвае. Пожалуйста, отсканируйте другую марку. QR-код. Пожалуйста. Пожалуйста. Ды агулам праз гэтую захаду растуць чэргі як на касах самаабслугоўвання, так і на звычайных. Ірына Юр'ева, Белсат. Тым часам чальцы палаты прадстаўнікоў Лукашэнкі паехалі ў палі, што, праўда, не працаваць, а кантраляваць нарыхтоўванне кармоў. Пра сваю глыбокую заклапочанасць хадою сельгаспрацаў прызначаныя дэпутаты рапартуюць у тэлеграм-канале. Группа депутатов выехала в Витебскую область делать мониторинг хода уборки травянистых кормов. На сегодняшнее утро уже скошено 60% трав. Для пільнага кантролю абраная Віцебская вобласць. Інспекцыя, як сцвярджаецца, арганізаваная на даручэнне старшыні палаты прадстаўнікоў, былога намесніка старшыні КДБ і цяперашняга прадстаўніка Лукашэнкі ў справах Віцебшчыны Ігара Сергіенкі. Той і сам цяпер інспектуе аграпрадпрыемствы. Са словаў чальцоў палаты прадстаўнікоў, сітуацыя з касьбой травы цяпер кантраляваная. Маўляў, надвор'е унесла свае карэктывы, але аграрыі робяць усё магчымае. Вядома ж, пад мудрым кантролем з Менску. Ну і бадай самая гарачая ў літаральным сэнсе тэма. Да Беларусі дабіраецца хваля спякота, якая гэтым тыднем накрыла Еўропу. На захадзе кантыненту днямі фіксавалі да плюс 46. У нашай краіне заўтра чакаем да плюс 34. Каму варта найбольш асцерагацца гарачыні, як сябе паводзіць і якім будзе ліпень у Беларусі, даведвалася Марыя Сысой. Кантынент пакутуе ад спякоты. Ад Партугаліі і Іспаніі, дзе на пачатку тыдня рэгістравалі тэмпературы за 40. Да Францыі, Італіі, Нямецчыны, Польшчы, дзе сёння плюс 30 ды вышэй. І да Беларусі, дзе заўтра абяцаюць ад 27 до 34 градусаў. 34
конечно, это западные и юго-западные регионы в большей степени, это Брестская и Гродненская области, но вместе с тем все остальные тоже прочувствуют это хорошо, потому что влажность высокая, высокие температуры и, конечно, ощущаемая температура и комфортность погоды, к слову, ну, скажем, будет так себе. Праўда, ліпень агулам у Белгідрамеце прагназуюць зменлівым. То трапічная спёка, то моцны вецер і залевы 7-8 ліпеня, то зноў до плюс 30 на выходных. Вот эта тенденция переменчивости в июле, пока она сохраняется, пока нет таких предикторов, которые говорят нам о том, что будет какой-то установлен блок. Да? Блок – это устойчивый атмосферный процесс, который бы задержится над нашей территорией долгое время. Пока это переменчивая погода от декады к декаду, от недели к неделе. Дактары ж нагадваюць, што экстрэмальная спёка дужа неспрыяльная для здароўя. І асабліва ўразлівыя да яе людзі з хранічнымі хваробамі. І тыя, хто фізіялагічна мае праблемы з тэрмарэгуляцыяй. Сталые люди и малые дети. У детей еще не налажена функция терморегуляции. Дети не потеют, многие дети плохо потеют. Ну и достаточно большая поверхность кожи к массе тела. То есть они быстрее могут перегреться. Если взрослому на это надо несколько часов, то детям там, час-два, и это уже может спровоцировать серьезные нарушения. Традыцыйна варта бояться теплового удару, а яшчэ теплового ператамлення. Есть состояние теплового переутомления, гораздо более распространенное, когда человек просто плохо себя чувствует, когда температура там 38-39, слабость, вялость, спутанность сознания, там бледные кожные покровы, но организм еще справляется, человек еще в сознании, потоотделение. Если пота уже нет, если кожа сухая, горячая, 40 градусов горячая, если сознание спутанное, если есть неврологическая симптоматика судороги, это вот время, когда надо вызывать скорую помощь. При тепловым же ператамленні галоўная парада астудзіць сябе як мага хутчэй. Ну і каб не давесці до такого стану, вось што раяць дактары. Не забываемся на сонцаахоўны крэм і закрываем максімум скуры свабодным адзеннем з натуральных тканінаў. П'ем як мага больш напояў з электралітамі, каб кампенсаваць усё, што губляем з потам. І не ратуемся выключна газіроўкамі ці марозівам, бо цукар акурат парушае водна-электралітны баланс. Марыя Сысой, Белсат.